Сёння завершыўся этап падачы дакументаў на рэгістрацыю ініцыятыўных групаў па выбарах прэзідэнта Беларусі. Першы вынік – гэта рэкордная, беспрэцэдэнтная колькасць гэтых заявак, колькасць прэтэндэнтаў – 47 чалавек. Ранейшы такі рэкорд, дарэчы, быў пастаўлены ў 2001, далёкім 2001 годзе, амаль 20 гадоў таму. Тады на рэгістрацыю падалі 27 прэтэндэнтаў. А зараз бачым амаль удвая. Але цяпер большая частка гэтых прэтэндэнтаў – это так званыя кандыдаты пратэсту Міколы Статкевіча, з ім у тым ліку. Паводле іх словаў, як там будзе, невядома, што яны нават і не збіраюцца і не маюць намеру збіраць подпісы, а хочуць выкарыстаць магчымасці рэгістрацыі адно для палітычнай агітацыі. Але вось уже на гэтым этапе пэўнай сенсацыяй стала адмова ў рэгістрацыі Сергею Ціханаўскаму, блогеру, грамадскаму дзеячу, які зараз знаходзіцца пад адміністрацыйным арыштам. Было сказано, што, маўляў, паколькі ён там сам не падаў уласнаручную заяву, а даверанасці ён таксама ні на каго не аформіў, у турме это не надта зручна рабіць. Але, праўда, было заяўлена, што, можа быць, потым заявку яго групы могуць і задаволіць. Як вы мяркуеце? Давайте пра Ціханаўскага спачатку. Задаволіць ці не задаволіць? Будзе такая гульня, кошкі-мышкі, ці ён уяўляе такую вялікую небяспеку для уладаў. І Мікола Статкевіч, якому таксама адмовілі на фармальнай прыкмеце, што ён у яго захоўваецца судзімасць, маўляў, таму прабачце. Закон есть закон, у нас правовая дзяржава. Так вот, давайте про Ціханаўскага. Вы, Валер, про это блог написали. Давайте Ціханаўскага, на ваш погляд, все ж таки групу яго зарэгіструюць, не? Думаю, што не. Бачыце, я бачу стратэгію ўладаў вось на гэтым этапе рэгістрацыі ініцыятыўных групаў у тым, каб адсекчы радыкальную частку, скажем так, апанентаў Александра Лукашэнкі. Вось тое, што у адной звязцы не зарэгістравалі і Сергея Ціханаўскага, і всю команду, пакуль на сённяшні момант команду Міколы Статкевіча сведчыць не пра все, 8 чалавек. Я думаю, што астатніх таксама не зарэгіструюць. То бок логіка ўладаў зразумелая. Яны хочуць правесці выбары як мага больш ціха, спакойна, руцінна, паважліва, без усялякіх скандалаў. А Статкевіч і Ціханаўскі – гэта людзі, якія апелююць да вуліцы, якія апелююць да плошчы. І гэта з'яўляецца не тое, што вельмі небяспечна для ўлады, але гэта ламае іх сцэнар. Таму тых людзей, якія заклікаюць да вуліцы, не рэгіструюць, каб яны не карысталіся легальнымі магчымасцямі камунікаваць з насельніцтвам, то бок іх выціскаюць, выштурхоўваюць у андэграунд, пазбаўляюць іх легітымнасці, легальнасці. Вось у гэтым палягае логіка ўладаў. Віталь, ці згодны вы з такой трактоўкай? У нас в нашай гісторыі, найноўшай гісторыі, шмат было выпадкаў, калі таксама мудрыя аналітыкі, кшталт у нас усіх, казалі, што не, вот улада этого не зробіць. Она возьмет и зробіць. І, магчыма, это ўсё ж таки такая гульня ў кошкі-мышкі. Зараз не зарэгістравалі, а праз тыдзень ці праз пару дзён зарэгіструюць. Там яны ў суд пададуць, скажуць, мы згадзіліся, мы прынялі. Вот як вы лічыце? І в этом сэнсе, Валер сказаў, плошча, але іх стратэгія, яна не плашчадная. Яны хочуць весці агітацыю, бо плошча, здаецца, вы таксама казалі пра это, плошча звычайна збіраецца за скрадзеную перамогу, а калі яны не збіраюцца змагацца за перамогу на выбарах, то, уласна, а з чаго плошча? Калі ёсць задача зрабіць прагноз, то я пагаджуся з Валерам. Прынамсі, калі мы кажам пра каманду блогера Ціханаўскага, яго не зарэгіструюць. В прынцыпе, ужо гэта падстава, якая была аб'яўлена пятніцу, што сам ён не прысутнічаў, ужо выглядае дастаткова смехатворна, улічваючы, што многія іншыя
кандидаты навряд ці прысутнічалі, той же Александр Лукашенко. І даверанасць якраз ён даў сваёй жонцы, прадугледжваючы, відаць, гэтую сітуацыю, але гэта не дапамагло. Зараз жонка падала заяву на рэгістрацыю, фактычна сама, паколькі не зарэгістравалі яго ініцыятыўную групу. Такія гульні будуць працягвацца, ну, скажем, бюрократычныя, але мэта, конечно, не тое, што страшны для ўлады сам Ціхановскі, яго асоба, а менавіта страшна вось гэта тэндэнцыя на нейкі вулічны пратэкст, на нейкія рэзкія радыкальныя заявы. Таму вот, ну, пагаджуся з Валерам, сапраўды ідзе максімальна заточены працэс на то, каб адсекчы і каманду Статкевіча, якая, ну, в прынцыпе, некалькі месяцаў якраз і рыхтавалася менавіта да гэтага, каб падаваць сваіх кандыдатаў пратэсту і падрыхтавала надзейных людзей. Зараз яны фактычна все адмовілі, але 1-2 чалавека застануцца самай надзейнай групай. Вот сёння на уже акцыі перад Цэнтрабаркамам Статкевіч сказаў, што паглядзім, што яны на гэты раз прыдумаюць. Мы таксама можна паведаміць, што ягоная жонка падалася як патэнцыйны кандыдат. Але вот калі браць стратэгію ўлады, то, конечно, яны хацелі б, каб гэтых шумных вулічных кандыдатаў, якія адразу заяўляюць, што яны ідуць не для таго, каб выйграваць, а каб паказаць, што выбараў няма, і каб выкарыстоўваць гэта для сваіх пратэстаў, будуць максімальна выкарыстоўваючы все магчымыя і немагчымыя легальныя сродкі, будуць адсекаць. Нават не хочуць іх дапускаць там да перыяду рэгістрацыі кандыдатаў прэзідэнта, не хочуць іх дапускаць менавіта да легальнай вулічнай актыўнасці. Гэта галоўная задача ўлады. Валер, ну а все-таки вот мы же все отказываем за наши прогнозы, мы их публично робим. Вот з 30, здаецца, вот кандидатов протесту 8 уже откинули. Вы лічыце, что и астатніх там адпаведна 22 таксама акуратна откинуть до пачатку сбору подпісаў. Ці, может быть, кагосьці пакінуць? Пытанне до кого? Да вас, Валер. Ну, я не выключаю, калі там 1-2 могуць і пакінуць, могуць іх не вылечыць, што гэта з каманды Статкевіча ці яшчэ нейкія незразумеласці, але як логіка, як заканамернасць, я думаю, што іх усё ж не зарэгіструюць. Может, дзякуючы вашему прогнозу, вот послухай Александр Егорович и скажет, а я, возьму и зарегиструю. Навряд ли Александр Егорович нас слухает. Я думаю, что... А кому его слухать? Я думаю, что не выпадково Сергея Ціхановскага арыштавалі менавіта ў гэты момант, калі пачынаецца працэс рэгістрацыі ініцыятыўных груп. Я думаю, что тут усё было спланавана загадзя, і мы маем вынік. Яшчэ одно дадатковае пытанне. Таксама у Статкевіча быў замысел, ідэя. Вот менавіта кучу гэтых кандыдатаў пратэсту, але варта сказаць, што да гэтага фармату з'ехалі і героі праймерис. Вольга Кавалькова, Мікалай Козлоў, Юрась Губарэвіч. Яны вялі праймерис, што-то у іх там атрымалася, врэшце-рэшт яны этот проект закрылі і сказалі, што ну вот мы будем кандыдатамі пратэсту. Мы хочам зарэгістраваць свае групы і, так сказаць, агітаваць людзей за, ну там яны кажуць, за новыя выбары. В целом, дарэчы, іх зарэгіструюць? Пытанне першае. І па-другое, вот на ваш погляд, этот эффект кандыдатаў пратэсту, улічваючы эту праймерызавую тройку і людзей Статкевіча, вот это які эффект акажа тое, што вот у нас з'явіўся такі унікальны феномен, якога не было ні ў 94-м, ні ў наступныя гады. Віталь. Ну, я думаю, іх якраз зарэгістраваць, напэўна, могуць, паколькі, ну, па-першае, там, напэўна, відавочна ўсё намнога лепш падрыхтавана, все-таки гэта партыйныя лідары, якія дзесяцігоддзямі займаліся выбарчымі кампаніямі, і ёсць рэальны актыў у гэтых палітычных структураў. І, канешне, калі гэты Цэнтрабаркам там будзе званіць гэтым сябрам ініцыятыўнай групы і пытацца, то вот гэтай падставы не зарэгістраваць не будзе, бо ўсе гэтыя сябры, іх там не шмат аб'яўлена, чыста фармальна яны рашылі зарэгістраваць, то яны, безумоўна, партыйныя актывісты рэальныя, якія скажуць, што мы сапраўды з'яўляемся сябрамі гэтай ініцыятыўнай групы. Другое, што ну вот этот сам феномен, но ён, мне здаецца, такое адлюстраванне
тут тых байкоцкіх, скажем, заклікаў, якія гучалі, ну, скажем, нежалезнай частцы грамадства все гэтыя месяцы перед выбарамі. І нават падчас праймерыз той же кандыдат Павел Северынец, ён в значнай ступені гаварыў, што павінен быць абраны лідар апазіцыі, які стане лідарам пратэсту, лідарам байкоту ці лідарам на выбарах, лідарам вот любого з гэтага варыянту. Ну, Павел Северынец, што называецца, саскочыў. І, в прынцыпе, вот гэта стратэгія, што калі пераключыцца, можа быць, на іншае, то яна і была. Хаця, канешне, я магу прызнацца, што вот такія паводзіны гэтай тройкі, ну, в пэўным сэнсе, многія расцэняць, я бы нават з імі пагадзіўся, як, ну, зрабіць, скажем, такую добрую міну пры кепскай гульні, калі на самой справе не вельмі атрымалася вся зацея з праймерыз, і не будзем гаварыць рэзкія словы праваліліся, ну, думаю, такія словы таксама дапушчальныя, то вось цяпер пайсці все-таки на выборы з лозунгамі за новыя выборы без Лукашэнкі. Гэта давні лозунг дэмакратычных сілаў, так што тут нічога такога расчароўнага не будзе. Але, ну, мой прагноз, што сапраўды іх зарэгіструюць, но паколькі, ну, улады все-таки не бачуць там патэнцыялу для нейкіх рэзкіх вулічных пратэстаў, там для іх все больш прадказальна. Валер, ну а вот эта идея, она такая крыху как бы постмодернистская, я бы сказал, что вот есть некий феномен, некая з'ява, некий институт, и мы его фактично дискредитуем, мы фактично его разбураем знутри, мы показываем его просто абсурдность. Вот мэта Статкевича была, в принципе, в этом. Не в том, что там эта уличная агитация будет иметь поспех, а мы показываем, что да, это, як так сказать, там, любой пошел, так сказать, кинул, что называется, свою заявку, стал кандидатом, и мы над этим всем смеемся, потому что это все фарс, это все цирк, и мы как бы еще большие циркачи, мы еще большие клоуны, мы показываем, что это клоунада, и тому мы хотим их переклоуновать. Ярмошину, Лукашенко и всех остальных. Вот такий постмодерний трюк, на ваш погляд, наколькі ён як бы будзе ўспрыняты беларускім грамадствам? Ну, найперш трэба сказаць, што ідэя, што выбары ў Беларусі фарс, яна зусім не новая. Пра гэта апазіцыя кажа шмат гадоў. Пытанне, як яе ўпакаваць, прадставіць. Ой, у розных варыянтах яго прадстаўлялі. І памятаю, калісьці на парламенцкіх выбарах людзі ішлі не кандыдатамі прэзідэнта, а в якасці спікераў, якія выступалі і казалі, што выбараў у Беларусі няма. Таму варыянты былі розныя, і нешта радыкальна новае тут апазіцыя не прапаноўвае. Але я б хацеў бы звярнуць увагу вось на што. Я думаю, што ўпершыню на прэзідэнцкіх выбарах у Беларусі, калі вынесці за дужкі Андрэя Дмітрыева і каманду «Гавары праўду», уся астатняя апазіцыя ўпершыню на прэзідэнцкіх выбарах выглядае ў такім маргінезе. Фактычна ўпершыню за ўсю гісторыю титульная апазіцыя не будзе збіраць подпісы за сваіх кандыдатаў. Такога раней не было. Таму я б сказаў, што сёння рэальнымі кандыдатамі пратэсту з'яўляюцца ўжо не гэтыя лідары тытульнай апазіцыі, а іншыя людзі. Той же Ціхановскі, той же Бабарыка, магчыма, Цапкала, хаця тут пытанне ёсць. Магчыма, нехта яшчэ, я не ведаю, Канапацкая, ці хто яшчэ, хто зможа сур'ёз пачаць набіраць палітычную вагу. І вот гэта, мне падаецца, прынцыпова важная рэч. Яны страцілі той імідж, той вобраз, той патэнцыял, той вобраз альтэрнатывы ў вачах грамадскасці, які яны дасюль мелі. Таму я б сказаў, што цяпер тое, што яны кажуць, да чаго яны заклікаюць, ну, магчыма, для большасці дэпалітызаванай публікі ўжо не так і важна. Ну, это пры ўмове, калі будуць зарэгістраваны вот гэтыя цяжкавагавікі. А вот калі іх не зарэгіструюць, ну тады іх ідэя байкоту раптам, так сказаць, набудзе моц. Юра, вы казалі пра вот гэту клоунаду, хто там пераклоунадзіць, то вот я хацела гэту рэпліку кінуць, што сапраўды гэты варыянт быў бы больш, ну, скажем, абгрунтаваны і апраўданы пры выпадку, калі б не было нікога больш.
І тады вот выбараў няма, і мы ідзем толькі для того, каб гэта паказаць. Але ну, вся грамадская думка зараз сканцэнтравана сапраўды на Цыпкалу, на Бабарыку, на пэўнай меншай ступені Канапацкую. Вось, і таму вось гэта, ну, скажем, праймеріская троіца, ну, аказалася вольна, міжвольна на сапраўды нейкім узбочыні вот гэтага палітычнага Спектакль іншы. жыцця. А вот давайте про этот спектакль. Я спочатку вам задам такое питание, вот вы уже, так сказать, казали, наконт падрыхтоўкі. Меня по шчырасці ўразіла, ведаеце, актыўнасць і Цыпкалы, і Бабарыкі. Вот якраз в гэтыя дні, апошнія дні, якія мы з вами назіралі. І яна, вот мне падалася, по шчырасці, довольно дзіўная. Там и Цыпкала, и Бабарыка, так сказать, ну, они выступили со своими манифестами, я иду, я дом продал, я, так сказать, сошел с Белгазпрома, молодцы. Але при этом, народ, пишите, давайте, я буду сбирать, вот сколько у меня, так сказать, кто хочет пасти в мою команду, чик-чик-чик, так сказать, какие-то звороты, ну, и поводле, вот, как бы, выников, нібито вынік, как бы, был. Бабарыка сказал, что он там 5500 набрал, Цыпкала, ну так, поскромнее, 555, только что не 666, значит, 555, значит, ну, але это шмат. Але вот сам по себе жанр, ну, мы с вами все-таки, как бы, люди, которые назирают за политикой давно и разумеем, что такие речи, ну, не вчера Цыпкала, как бы, прочнулся, вырашил пасти в кандидаты. Не вчера Бабарыка вырашил пасти в кандидаты. І, ну, в принципі, політиці такі речі рихтуючи хоча б не весь склад, но рихтуючи некий костяк, рихтуючи неких офіцерів, які вже збирають під себе, підбирають людей, так сказати, там з кимось домовляються. А тут чоловік виходить в інтернет і каже, люди, і люди збігаються, так сказати, ну, як я не ведаю, вёсцы в каким-то, я не знаю, 18 стагоддзі. Да і тады так не было, тады люди так само працавалі праз структуры. А тут вот як бы структур нема, мы просто гакнули, гукнули, топнули ногой и прибежали до нас люди. Вот на ваш погляд, это як бы сведчанне, так мягко кажучи, пэўнай неадекватнасці этих людей, того, что яны як бы не разумеюць ввогуле, як робіцца палітыка, ввогуле як робіцца все, включая бізнесы и все остальное. Ці это такая гульня ў народнасць. Магчыма, яны таксама рыхтавалі, гатовіліся, і у них там ёсць афіцеры, якія будуць кіраваць этими там 5000 ці 500 тысячами. А это вот, маўляў, так сказать, ну такой спектакль, таксама спектакль. Мы с народом, вот что народ скажет, я пришел, как вы перемогли, бла-бла-бла, мы все это ведаем. И вот это был такой просто спектакль, вот этот сбор людей праз интернет. Ці все ж таки, як я сказал, это ну, просто вот неадекватность этих людей, неразумение того, як робится политика. Нават в такой, так сказать, занедбанной диктаторской краине, як Беларусь. Виталий. Не, я думаю, ніякай неадекватнасці тут няма, это просто іхні спосаб увайсці ў палітыку, і з іншага боку, у іх, як мне падаецца, не было іншых варыянтаў. То бок, калі б, ну там за некалькі месяцаў, як мы вспомнім варыянт Александра Казуліна, які, образна кажучы, будзем гаварыць так, купіў партыю, ну, стаў партыйным лідарам за некалькі месяцаў да выбараў 2006 года, і было зразумела, да чаго это ідзе. У этих няма ніякіх, ну, скажем, палітычных структураў за іхнімі плячыма, за іхнімі спінамі, таму вот ім прыходзіцца клікаць інтэрнет, калі ласка, прыходзьце. Пытанне тым, чаму яны раней, ну, тут трэба адрозніваць, все-таки это розныя людзі. Я вас перапыню, Віталь. Прыгадайце, дарэчы, похожим чынам не толькі што збіраў сваю выбарчую кампанію на прэзідэнцкія выбары, але і збіраў кандыдатаў на выбары парламенцкія пасля свайго абрання Зеленскі. Они так само по интернете. Кто до нас придет? Ребята, кто хочет быть представником слуги народу? То же самое робил, до речи, Макрон у Франции. Да, калі ласка, так сказать. Ну, вот, скажем, тады якая неадекватность? Это, сапраўды, сучасныя технологии, калі далёка... В сенсе, мы с вами уже просто настолько старые. Ну,
не будем абагульняць. Ну, мы з Валерам старыя, а вы Але маладыя. сэнс з тым, што сапраўды мяняецца ўсё і мяняюцца палітычныя метады. І вот Валера падказаў прыклады і ў Беларусі. Ну, па нейкіх прычынах яны і Цыпкала, і Бабарэка не маглі, напэўна, да дня абвяшчэння выбарчай кампаніі, ці баяліся чагосьці, ці такі быў план абвяшчаць пра свае прэзідэнцкія намеры. Але Бабарыка, ну, ўсёй сваёй дзейнасці апошнія месяцы просто вельмі, ну, скажем так, пісьменна будавала, ў всяком разе, адно, будаваў свой імідж, будаваў у інтэрв'ю і сваімі дабрачыннымі дзеяннямі стаўленне да сябе такое станоўчае. І той выбух, скажем, падтрымкі, якая да яго ідзе, ён менавіта звязаны з тым, што ён не чалавек з ніадкуль, а ён все гэтыя гады нават займаўся менавіта адбудоўваннем такога даволі яркага і такога, в прынцыпе, добразычлівага да сябе стаўлення. Вось. Ну, а уже методы вот конкретные, ну, тое, что ёсць у кагосьці партии, там, у тых же лидеров праймерис, ці дапамаглі вам ваши ляхи, да? Помогло гэта им. От того, что есть партийный актив. Оказалось, что... Ну, это жыццё покажет. Ну, жыццё покажет, да, кто будет збирать там подписы и одному, и другому, и третьей Конопаской, когда уже мы говорим про эту самую такую прикметную тройку. Это сапраўды пытанне, и я не здзіўлюся, калі мы убачым там дзіўныя повороты. Виталь, я вас перепыню. Да. Конопатская, до речи, вот так сказать, люди, приходите, здаецца, так не збирала группу. У нее есть структурные люди, как раз. Да. Яна, магчыма, менавіта разумее больш трошки в палітыцы, чым вот гэтыя дзве асобы менавіта в тэхналогіях палітыцы збору подпісаў, таксама не першы год і на палітычнай партыі, як бы эта партыя цяпер да яе не ставілася, я маю на ўвазе АГП. Але вот яны вырашылі, может быть, сапраўды, паглядзеўшы на таго ж Зеленскага, Макрона, што можа і так можа прайсці. Ну, пры гэтым я сапраўды, мы сёння гаворым пра іх як пра, ну, абсалютна самастойных вылучэнцаў. Мы Валер, не лічым гэта тэорыі там канспіралогіі, змовы, але все-таки варыянтнасць на то, што ну, нейкім чынам адміністрацыя прыклала да этого руку, я думаю, не трэба адхіляць, і зараз у нас няма ні доказаў нічога, мы паглядзім па ходу кампаніі. Просто я раблю такую ремарку, што мы размаўляем пра іх як пра самастойных вылучэнцаў, але гэта не абавязкова 100% так. Валер, ну и вам тое ж пытанне, вот на ваш погляд, вы человек больше, так бы мовіць, спелый, чем Виталий, як и я, ці стары уже, зусім спарахнелы, асабліва я. Вот. Так вот, ці не проявили они пэўную, ну, такую наивность? То есть я разумею, яны як бы хавали свае намеры, они могли подзяліцца з вялікім колам, але ну, мы ведаем, як, в принципе, это, так бы мовіць, принцип пятерок, принцип офицеров. То есть, когда у тебя есть костяк, и уже костяк набирая. А тут вот так они, давайте урби и орби, это может стварыць им, до речи, проблему при регистрации, потому что сярод тых, кто як бы ім у команду впісаўся, могут быть боты. И калі, умоўно кажучы, с этих 5500 человек Центр выбаркам пачне проверять дадзеныя выпадкова, а мы разумеем, что это может быть и не выпадково, и они высветят чик-чик-чик-чик, каждый 10-й, а этого вообще человека нема, а это громадянин России, а этот вообще не ведает, кто таки Бабарыка, там и кто такой Цыпкала. Спадарство, пробачьте, у вас как бы недокладные списы, пробачьте, мы вас не можем зарегистрировать. Вот этот фактор яны неяк учили, и як яны могли его уличить за пару дён. Вот это и все-таки их недосведченность, это, ну, я кажу, новый час, Макрон, Зеленский, там, Гомер, Мильтон, Паніковскі, там, и так далее. Ну, мы ж дакладна не ведаем, можа, сапраўды ў іх ёсць касцяк, даўно сфарміраваны, і менавіта гэты касцяк будзе асноўным чыннікам збору подпісаў, а гэтая гульня у заклік да сацыяльных сетак, это проста гульня, каб выглядзець, так сказаць, прадстаўніком народа. Але я б тут падзяліў бы вось гэтых двух кандыдатаў, Бабарыка і Цыпкала. Ўсё ж такі Бабарыка сапраўды рыхтаваўся да кампаніі, і гэта было бачна па ягоных інтэрв'ю, і ў яго 5500, гэта сур'ёзная заяўка. Вось. А Цыпкала тут зусім іншы варыянт. Глядзіце, 555 чалавек.
Ну, для реальнага збора 100 тысяч подпісаў гэта яўна несур'ёзна. Мой досвед, вы уже сказали про тое, что, так сказать, я маю некі досвед ацэнкі кампаній папярэдніх. Вот калі глядзець на кампанію 2001-2006 года, тому что яны больш, что называется, рэпрэзентатыўныя, тому что в 2010-2015 годзе ёсць вялікае подозрение, что регістравалі кандыдатаў, якія не собрали 100 тысяч подпісаў. А вось 2001-2006 год, вось той досвед показывае, что для того, каб собрать 100 тысяч, трэба мінімум 3000 сяброў ініцыятыўнай групы. Мінімум. А ва умовах вот этой пандемии, я думаю, что трэба и больше, еще может 500, так сказать, набавить. У Бабарыкі такая команда есть. Цыпкала нема. Там и до того ж, вы глядите, першие ходы Цыпкала, его на скандал с журналистами, это неудалое интервью онлайнеру, ну, это, так сказать, не выглядае как человек, який сур'ёз падрыхтаваўся, разлічвае все и так далее. А что тычыцца магчымасць з'яўлення ботаў, да, але я думаю, что калі сапраўды тут, так сказать, засланыя казачкі з'явіліся ў этой камандзе, то яны павінны спрацаваць, можа, нават не на этапе рэгістрацыі ініцыятыўных групаў, а на этапе збора подпісаў. Да, не подадут неправильные подписи. Вось. Такая гісторыя была з Сініцыным у 2001 годзе. Вось гэта сапраўды вялікая рызыка. Я б нават все-таки... Да, Калі вы закончили ремарку, что вы сказали, о, такая команда есть, ну ніяк гэтые 5, там, ці можа 7 по выніку тысяч, якія ёсць у Бабарыкі, нельга назваць камандай. Это сапраўды людзі, якія, может быть, палымяна адгукнуліся, але ці гатовы яны да партыйнай працы, да працы по збору подпісаў. Нехта з іх, может быть, 50-70%, наткнувшись на то, что это трэба рабіць, ходить там. Ну да, причем это ж сапраўды, это такие интернет, так сказать, канапные герои. А вот реально ходить по квартирах, звонить, чтобы тебя посылали кредиторы. 5000 лайков, 50 тысяч глядять онлайн, а на самой акции 500 человек. Той же эффект может быть и со сбором подписов. Калі яшчэ будзе нейкая атмасфера не самая спрыяльная, калі пачнуць там хапаць за штосьці, калі пачнуць там камусьці званіць і пагражаць нейкімі... На працу прыходзяць, дарэчы. Да. То з гэтых 5000, дай Боже, каб засталося некалькі сотняў реальных людей. А вот все ж таки, на ваш погляд, так сказать, калі казаць про прогноз, про вот этих двух кандидатов, их группа зарегиструюць? Ці, як бы, все ж таки блок будзе поставлены ўжо на гэтым этапе? Ці яны надта гучныя, надта несмачна их не зарегистровать? Конечно. Это надто скандально их не зарегистровать, тем больше далей столько есть этапов еще, калі можно их далей там альбо зняць, альбо не зарегістраваць уже кандыдата. Но калі все грамадства сканцэнтравана на гэтых 2-3 прозвішчах і іх не рэгістраваць, ну, гэта все-таки пакуль не той вариант развития выборчей кампании, які хотел бы Лукашенко. Мы не раз говорили, что он хотел бы, как все прошло тихо, спокойно и при ожидании, при нейкім хотя бы не резко негативном ставлении Заходу до всей этой выборчей кампании. Пачинать с гэтага, это одразу выкликать то самое резко негативное ставление. Валер, ну и ваш прогноз. Сапраўды, ему, ведаеце, памятаеце, як писал Вячеслав Сурков, российский політолог, были дарацца Путина, про глыбінны народ. И вот, магчыма, сапраўды, Лукашенко як бы трэба показать перед вот этим глыбінным народом, так сказать, перед белорусским архетипом, что он все-таки лидер. Он не той лидер, который всех своих оппонентов просто тупо дубинкой приб'е, але вот он круты, он мужик, он альфа, а астатнія бета. Вот. И тому, як бы, нават вот з гэтага такого уяўлення пра сваю ўладу ён іх зарэгіструе. Потым он их может спляжить, унизить, подлянки какие-то зрабіць, миллион подлянков, но вот все ж таки показать, что вот на этом этапе я типа fair play, я гуляю по правилам. Ну, в любом выпадку это будет палітычнае рашэнне, а не юрыдычнае, рэгістраваць ці не рэгістраваць, і оно будзе прымацца, зразумела, не Ярмошинай, а у адміністрацыі прэзідэнта. Другі момант, сапраўды, я згоден, што нерэгістрацыя іх будзе вялікім скандалам палітычным.
як бы потым не спасылалася Ярмошына на некія там юрыдычныя фармальнасці і так далей. І калі зноў жа глядзець на досвед папярэдніх кампаній, то вось сур'ёзных кандыдатаў, якія сабіралі 100 тысяч подпісаў, заўсёды рэгістравалі. Вот такой ситуации, калі б кандидат сабраў 100 тысяч подпісаў і яго не зарэгістравалі рэальна, такога яшчэ не было. Была іншая ситуация, калі людзі не сабралі 100 тысяч, а іх рэгістравалі. Такое было. Таму, і калі гэта здарыцца цяпер, гэта будзе скандал, гэта будзе новы досвед, новы этап, і гэта будзе сведчыць пра тое, што настроі ў грамадства настолькі дрэнныя для Лукашэнкі, што ён гатовы, што называецца, пускацца ва ўсе цяжкія яшчэ на гэтым этапе, каб вельмі жорстка, брутальна захаваць сваю ўладу. Менавіта так это будзе выглядзець з гледзяча простых абывацелей. Ну і нарэшце вы ўжо прыгадвалі эту кандыдатуру, она можа так зараз сышла ў цені на фоне этих двух, как вы сказали, цяжкавагавікоў, Ганна Канапацкая. Ну, яна даволі пісьменна як бы вступила. Яна, я кажу, вот, ну, прынамсі вот на ўзроўні фармавання каманды, як бы таксама ее фармавала не так. Люди, приходьте. Вот. І яна даволі пісьменна, на мой погляд, як бы дэманструе, ну вот аля як той же там Зеленскі, такую пэўную всеяднасць, за все хорошее против всей, как вы памятаете, далее по этой песне Ленинград. Вот. Она как бы посылая послание амаль всем группам. Ну так, яна вот жанчына, это в Беларуси, как бы, может, и минус от политика, а может и плюс. Урэшце рэшт был досвед Караткевич, якая набрала пэўную частку вот электората, які галасаваў за яе, за жанчыну. Як вы оцениваете яе зарегіструюць на яе групу, і як бы ці не окажется яна на самом рэч героиней, а не эти вот люди, которые, так мовіць, ну вот они зараз трапили фокус. Ну тут фокус меняется. Валер. Ну, акрамя Ганны Канапацкай, я б не скидываў фігуру Андрея Дмитриева. Яго таксама недрэнная каманда, і ён таксама будзе сур'ёзна збіраць подпісы. Я думаю, что на этапе регистрации на этапе регистрации инициативных групп зарегиструюць. А вось ці збере яна подписы 100 тысяч, вось тут у меня великое пытанне. Віталь, а у вас ввогуле ёсць пытанне, ці збяруць все, і ці не паўторыцца 2010 год, калі да гэтага пытання будуць ставіцца, ну так скажем, Ціхановскага сажаюць в турму, 8 чалавек не рэгіструюць, але магчыма нейкі цень вот этой лібералізацыі 10-го году, прынамсі на этапе рэгістрацыі, можа, і я разумею, што не, но зараз я дакончу пытанне, вот, што, ну вот, пустят. Нават калі не зберуць. Ці так зберуць, ну, блізка, но не зусім. Калі вы згадалі 10-й год, адразу згадаў цытату даволі вядомую Александра Лукашэнкі, які недзе праз некалькі месяцаў уже пачатку 11-го, нібыта ў лютым сказаў, што так дадэмакратызаваліся, што мне уже ванітавала ад всего этого. Я думаю, это великая психологичная... Я вас перепыню, Віталь, а я памятаю, ну, так бы мовіць, можа апокрыф, но мне люди распавядалі, журналісты, што калі рэгістравалі тады групы, ну, уже не групы, а уже вынікі збору подпісаў, і што Ярмошына сказала Міколу Статкевічу, кажа: Мікола, ведаеце, вы, вот у меня такое адчуванне, самы красамоўны беларускі палітык, бо у вас у спісах больш за ўсё мёртвых. Як бы не было, зарэгістравалі всіх, і это сапраўды адбіла, вот, мне здаецца, пэўны, ну, скажем, абітак на психіцы Александра Лукашенко, то, что адбылося, і то, что ён як-то успрынял. Ну, карацей, паўтору 10-го году не будзе, вот таксама яшчэ адзін прагноз, не будуць рэгістраваць всіх, хацелось бы ему, каб было 1, максимум 2 зарэгістраваных кандыдатаў вот з гэтага боку, акрамя, так сказать, Гайдукевича, которого таксама лёс мы не краналі, но невядома, які, магчыма, будзе не настолькі паспяховы, як у яго бацькі, в сэнсе рэгістрацыі кандыдатам. Але пытанне было ў тым ліку і пра Канапацкую, і я вот прызнаюся, ну, не бачу нейкіх
перспектыў, такіх падставаў для пазітыўных перспектыў для яе, хаця там она набрала в каманду некалькі сур'ёзных людзей, в сэнсе з сур'ёзным досведам палітыцы, але я не бачу, за кошт каго яна можа набіраць, скажем, себе команду, и якія будуць набирать голосы. Партию ее теперь уже нема, а вот таких людей, скажем, як збіраў Бабарыка, яна таким способом не пошла, тады зусім разумею. И вот гэта яе пасланне, як вы выразились, что всім и за все хорошее, таксама. У меня, например, может, не паліталагічна скажу, выклікае трошки неякую дзейнасць апошнія месяцы, нават некае раздражненне, бо незразумела для чаго, незразумела чаму, кіданне з лозунга ў лозунг в адзін і іншы бок, і это такая всеяднасць не зусім такая, якая можа набіраць галасы, по-моему. Яна такая непераканаўчая нейкая всеяднасць, а тая всеяднасць, якая пакідае ўражанне нейкай неўпэўненасці і нейкіх хістанняў. Я хотел бы еще реплику сказать. Да, коли ласка. Я думаю, что вот на этапе регистрации инициативных группов улады зацікаўлены, каб таких группов было немало, асабліва, каб сярод іх было шмат людзей, якіх можна назваць так дзівакамі, якія прыйшлі на эту кампанію так просто, каб некалькі дзён славы, так сказаць, прокричать про себе и больше ничего, никаких амбиций не маюць. Это потребно уладам для того, как показать, глядите, вот какая альтернатива. Альтернатива это в основном деваки, и как утопить, размазать сярод этих деваков серьезных кандидатов, тяжковаговиков.